Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Не толькі вітаць, але і віншаваць! Сёння, дзяўчынкі і хлопчыкі, міжнародны дзень музею, які штогод адзначаецца 18 мая. Ура! Далучайцеся, мае сябры, да гэтага свята, бо яно тычыцца не толькі музейных работнікаў, але і ўсіх наведвальнікаў музеяў. У тым ліку і нас з вами. А таму віншуем усіх з міжнародным днём музеяў! Экскурсии в музеях дапамагаюць выявіць новыя інтарэсы, пашыраюць кругагляд, развіваюць інтэлектуальна і эстэтычна. Экскурсіі пакідаюць незабыўнае ўражанне, незалежна ад таго, у якім музеі вы б не пабывалі. А музей у нашай краіне на любы густ і інтарэс. У Беларусі іх каля 160. Уявіце толькі! І гэта не ўлічваючы школьныя, універсітэцкія і вытворчыя музеі. Большасць музеяў прысвечана гісторыі і мастацтву. Аднак ёсць і такія, якія вылучаюцца незвычайнай тэматыкай, нетыповымі экспанатамі і нязвыклай атмасферай. Мы сабралі для вас падборку такіх незвычайных музеяў. Так, у Мінску ёсць музей мініяцюр «Краіна міні». У ім прадстаўлены копіі асноўных архітэктурных шэдэўраў Беларусі, ад сярэднявечных замкаў да раскошных палацаў. Прычым кожны макет абсталяваны па сістэме дзень-ноч. Пры пераключэнні рэжыму сонейка заходзіць і ў акенцах палацаў загараецца святло. Кожны арт-аб'ект не проста дакладная копія пабудовы, але і наваколле з фігуркамі людзей, жывёл, каб наведвальнік адчуў гістарычную эпоху. Памер не галоўная фішка. Убачыць іх асаблівасці дапамагаюць акуляры віртуальнай рэальнасці. Яшчэ одно цікавае месца, на мой погляд, музей мінскага метрапалітэна. Хто з вас не марыў трапіць у кабіну машыніста-тэхніка? Упэўнены, кожны. Хопіць марыць, сябры! Можна прыехаць на станцыю метро Магілёўская і наведаць музей, які знаходзіцца на ўзроўні кас. Толькі папярэдне трэба запісацца. У музеі ёсць сапраўдная кабіна машыніста, дзе дазваляецца пасядзець усім, хто жадае. А яшчэ дыспетчарскі і станцыйны пульт, чыгуначныя рэйкі. Апараты для манет, калекцыя жэтонаў, сімвалічныя ключы ад станцыі. І шмат іншага варта наведаць, праўда? Тых з вас, хто цікавіцца падводным светам, уразіць музей акіян, што ў цэнтры акіянаграфіі. Там на свае вочы можна ўбачыць жыхароў розных мораў і акіянаў. Напрыклад, карыбскіх крэветак ці мурэну зебру з Індыйскага акіяна. Акрамя жывых экспанатаў вы зможаце пабачыць мадэлі падводных лодак і караблёў. Навігацыйныя прыборы, вадалазны касцюм. Дарэчы, у музеі акіяна скафандр можна прымерыць, сябры. Ой, дзяўчынкі і хлопчыкі, не магу не сказаць пра яшчэ адзін незвычайны музей у Мінску. Музей кота. Так, кота. Ёсць нават такі музей, прысвечаны вусатым паласатым. Там вас сустракаюць кошкі ды каты, і вы там можаце пабачыць шмат экспанатаў на каціную тэматыку. Карціны, фотаздымкі, малюнкі, статуэткі і інсталяцыі. Галерэя ўвесь час папаўняецца, бо кожнаму наведвальніку музея прапануюць намаляваць ці зрабіць кота. З котамі і кошкамі можна пагуляць і міла правесці час. Каб расказаць вам пра ўсе цікавыя музеі, дзяўчынкі і хлопчыкі, не хопіць нават цэлага добраранка. Наведвайце музеі, пашырайце свой кругагляд, дзяліцеся ўражаннямі з сябрамі. Тым больш, што сёння для гэтага цудоўная падстава – Міжнародны дзень музеяў. А мы рухаемся далей і глядзім мультфільм. А зараз мы прапануем пазнаёміцца з птушкамі, якія вядуць начны лад жыцця. Гэта калі яны ноччу палююць, а днём адпачываюць. Сава і філін? Так, у нас ёсць
невялічкае відэа пра начных драпежнікаў. Не боишься, Глеб, филина, а? Не, А я боюсь. О, мамочки мои! Филин. Нездарма его зовут Пугачом. цікава, а як ви здимали філіну? Жартуешь, Глеб, сдымали? О, как трапить у их киптюры? Ни за что на свете. Наши сябры-орнитологи собирали материал про су и пугача. А мы с Лесиком только рассказ подрыхтовали. Коротенький ролик отрымался. Што ж, паказвайце. Ку-ку, хто там у дупле? Не зязюлі вядома, а страх і жах ночного лесу сова. Дакладней, сыч. Ну, сыч, няважна. Ён таксама з сям'і савіных. Толькі зірніце на яго вялікія вочы. Паглядваеце дастаткова цёмна, каб адправіцца на паляванне. Ці не будзе дажджу? А вось і філін. Ён жа пугач, самы буйны прадстаўнік сям'і совападобных. Важыць каля 3 кілаграмаў, а крылы распроствае амаль на 2 метры. Уяўляеце? Бачыце, як круціць галавой? І шыю сабе не скруціць. Ух, бамбіза! Ну-ну, Катя, навошта ты так пра яго? Зблізку філін нават сімпатычны. Пухкі такі, з вялікімі вачамі. Драпежнікі не выклікаюць у мяне сімпатыю. Хаця гэтыя вушкі над вачамі сапраўды даволі мілыя. Насамрэч, на галаве філіна не вушы, а выцягнутыя пёры, якія дапамагаюць птушцы падчас дзённага адпачынку злівацца з наваколлем. Маскіроўка. Накшталт таго. Са слыхам гэтыя доўгія пёры не маюць нічога агульнага. Такія ёсць і на галавах у некаторых соў. Таму іх так і назвалі вушастыя совы. Правільна, а сапраўдныя вушы савы схаваны пад пёрамі па баках галавы. Таму совы і круцяць галавой, каб больш дакладна вызначыць месца, адкуль даносіцца гук. А слых у сов выдатны, мае даражэнькі. У цемры яны імгненна і дакладна вызначаюць, дзе шамаціць мышка пад паўметровым пластом снегу. Так, совы прафесійныя драпежнікі. Днём яны таксама нядрэнна бачаць, аднак большасць палюе пасля таго, як зойдзе сонца, ці перад світаннем. Паколькі вочы ў савы спераду, а не па баках, як у іншых птушак, а вушы нерухомыя, яна вымушана раз-пораз паварочваць галаву, каб усё трымаць пад кантролем. Пер'е соў таксама незвычайнае. Крылы птушак пакрыты своеасаблівымі махрамі, якія глушаць гук. Таму яны лятаюць нячутна. Што ж, няхай ляціць сабе сава па сваіх савіных справах, а мы вяртаемся ў студыю. Цікавы пазнавальны ролик атрымаўся, сябры. Амаль міні-фільм. Дзякуй. Рады, Глеб, што табе спадабаўся. Спадзяюся, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайте адпачываць і глядзець мультфільм. А зараз уражваць вас буду я! Сёння яшчэ і міжнародны дзень бэзу. І таму некалькі цікавых фактаў пра наш беларускі бэз. Здзіўляйцеся! Наш центральный ботанічны сад можа пахваліцца фантастычнай калекцыяй бэзу. Колькі ж там відаў? Больш за 270 відаў і гатункаў. І калекцыя штогод папаўняецца. Нішто сабе! А вы ведалі, што калісьці бэз быў вечназялёнай раслінай? Няўжо, як елка? Праўда, быў вечназялёным. Аднак з-за змены клімату стаў лістападным. Увосень скідвае лісце. Бэз змяніўся. Ён славіцца вялікай колькасцю відаў, але каб вывесці новы гатунак, патрабуецца 10-15 гадоў. Складаная праца. А ты думаў, беларуская калекцыя бэзу пачала фарміравацца пасля вялікай айчыннай вайны. Пра гэта сведчаць і назвы першых гатункаў. Партызанка, абаронцам Брэста Канстанцін Заслонаў. Якія назвы бэзу, а? Сапраўды, гераічныя назвы. Бэз – расліна доўгажыхар, сябры. Узрост некаторых кустоў дасягае 100 гадоў і больш. Ух ты! А праўда, што каб бэз лепш квітнеў, трэба адломваць галінкі? Не, гэта міф.
І вялікая памылка. Пры грубым абломванні калечацца парасткі, на якіх закладваюцца новыя кветкавыя пупышкі. І ў наступным годзе на ім будзе вельмі мала цвету. Не ламайце бэз, дзяўчынкі і хлопчыкі. Не-не-не, ты што? І ведайце, што адзінага паху ў бэзу няма. Кожны гатунак пахне па-свойму, а ў некаторых відаў паху і ўвогуле няма. Вы можете проверить, сябры, як чароўна і з рознымі адценнямі пахне бэз. Абавязкова наведайце цэнтральны батанічны сад у перыяд росквіту бэзу. Не пашкадуйце! Дзякуй за цікавыя факты пра бэз, Кася. А зараз я прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сонечнага і радаснага! А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку! Хе-хе-хе!